Калі хочаш змяніць свет, пачні з сябе. Гэтыя словы Канфуцыя працытаваў Лукашенко падчас выступу на саміце Шанхайскай арганізацыі супрацы, які праходзіць у кітайскім горадзе Тяньцзінь. Ну і Лукашенко назваў 5 прычынаў прысутнасці Беларусі ў сям'і ШАС. Першы кірунак развіцця, які назваў Лукашенко, шматбаковасць, то бок супраца ў розных кірунках, а другі – рэгіянальная і глобальная бяспека. Мы выступаем за совершенствование механизмов ШОС по противодействию угрозам и вызовам безопасности, а также за усиление координации по линии спецслужб и оборонных ведомств. Беларусь поддерживает инициативы организаций по совместной борьбе с терроризмом, киберугрозами, транснациональной преступностью. Сапраўдным здзекам прагучалі словы Лукашэнкі пры неабходнасць жыць у міры і не ўступаць ні ў якія канфлікты. Быццам бы ён сам не дапамагае Расіі весці вайну ва Ўкраіне. Обеспечение региональной и глобальной безопасности. Мир на евразийском пространстве должен быть не мечтой или лозунгом, а реальностью. Любые односторонние агрессивные действия, направленные против суверенных государств, неприемлемы и опасны. Они дестабилизируют обстановку и подрывают основы международного права. Яшчэ 3 кірункі супрацы Беларусі з краінамі ШАС паводле Лукашэнкі. Гэта мэты ўстойлівага развіцця, харчовая бяспека ды індустрыйная і навуковая супраца. Беларусь далучылася да Шанхайскай арганізацыі супрацы год таму на саміце ў Астане. Ужо зараз з намі на відэасувязі палітычны аналітык Ігар Тышкевіч. Спадар Ігар, добрый вечар. Дзякуем вам, што знайшлі час далучыцца на нашага эфіру. Добрый вечер. Добре. Незалежныя эксперты адзначаюць, што гэты саміт Шанхайскай арганізацыі супрацы стаў нечым накшталт шоу Пуціна і Сі Цзіньпіна. Аднак бачым, што і Лукашенко актыўна прымае ўдзел, робіць рознага кшталту заявы. Вы, якім бачыце агулам удзел Беларусі ў гэтым саміце і ягоную ролю? Ну, я, па-першае, паспрачаўся пра шоу Пуціна і Сі Цзіньпіна, таму што, калі гаварыць пра, назовем так, інтарэсы Пуціна па прыезду і тое, што пакуль што знайшло адлюстраванне ў фінальных дакументах, мякка кажучы, гэта не тое. Таму, прывітанне незалежным экспертам, што называецца. Калі казаць пра Лукашенко, для яго важна не столькі Шанхайская арганізацыя супрацоўніцтва, колькі кітайскі вектар наогул. І тут вельмі важны дакумент, ключавы, з якім хутчэй сёння паехалі, гэта дарожная карта супрацоўніцтва двух краін да 30-го года, калі не памыляюсь. Пакуль што пра змест гэтай дарожнай карты невядома, але вядома, што гэта падпісана. А другі накірунак – гэта сумесная дэкларацыя, вельмі цікавая, што ў фінальным дакуменце, у сумеснай дэкларацыі кіраўнікоў дзяржаваў удзельнікаў ШОС, Шанхайскай арганізацыі супрацоўніцтва, ёсць 5-й пункт, дзе удзельнікі еўразійскай эканамічнай супольнасці дэкларуюць недастатковую, назовем так, збліжэнне, недастатковую хуткасць збліжэння механізмаў ЕАЭС і ШАС. Адпаведна, гэта таксама ў нечым у інтарэсах самога Лукашэнкі, і, в прынцыпе, гэта ў інтарэсах Пекіну, таму што Кітай павялічвае свой уплыў на трэці дзяржаў, стараючыся не ўваходзіць залішне ў дадатковыя канфлікты. І калі у Цэнтральнай Азіі ўвайшлі праз двухбаковае супрацоўніцтва, менавіта праз Шанхайскую арганізацыю супрацоўніцтва, якая стваралася на пачатку як у першую чаргу цэнтральнаазійская арганізацыя, то далейшае пашырэнне на ЕАЭС магчыма альбо праз двухбаковыя кантакты Кітаю, чаму месцамі будзе супраціўляцца Масква, альбо выкарыстоўваючы зноў-такі механізмы Шанхайскай арганізацыі супрацоўніцтва. Таму ў дадзеным выпадку вось гэты пункт таксама вельмі цікавы. І цікавая агульная размыўка межаў альбо рамак, у якіх працуе Шанхайская арганізацыя супрацоўніцтва. Я нагадаю, што на пачатку гэта быў кансультатыўны орган у галіне бяспекі барацьбы з тэрарызмам, бо быў Афганістан і была нестабільная сітуацыя ў рэгіёне. І пасля гэтага палітычнай кансультацыі і
толькі давескам эканамічнай праграмы. Зараз ідзе гуманітарнае супрацоўніцтва, зараз ідзе і на першым месцы эканоміка, і у тым ліку такая штука як цывілізацыйны выбар, таму што тое, што ўжо паспелі, напрыклад, напісаць на People CN, то есть гэта дзяржаўная інфармацыйная агенцыя або інфармацыйны ресурс Китая, там адзначаюць не столькі шанхайскую арганізацыю супрацоўніцтва, колькі фармат ШАС+. Гэта вот якраз такі тыя самыя 26 краін. Таму што гэты фармат якраз такі ён больш шырока мае большую вагу, і гледзячы па ўсім, менавіта яго Кітай зараз будзе браць у якасці асноўнага, як фармат такіх палітычных кансультацый і падмурак для выбудовы і зоны свайго ўплыву, і зоны супрацоўніцтва. Тым болей, што ШАС+ пашыраецца колькасна год ад года, і станам на сёння, калі браць цяперашнія краіны, якія прыехалі, то іх сумарны аб'ём эканомікі перавышае сумарны памер эканомікі Еўрапейскага Саюза. Спадару Ігор, ну вось калі глядзець на спіс удзельнікаў, хто ўдзельнічае, то там ёсць краіны, якія маюць паміж сабой канфлікты. Гэта і такія, ну, скажем, не вельмі пакуль што глобальныя, як, напрыклад, Азербайджан і Расія, але ёсць і самыя гаспадары, кітайцы, якія вітаюць там кіраўніка Індыі, з якім маюць канкрэтныя тэрытарыяльныя вельмі сур'ёзныя спрэчкі ў Гімалаях. Ці можна тады сказаць, што ўсіх гэтых людзей ўсё-такі аб'ядноўвае найперш, ну, скажем так, простай мовай, не любоў да ЗША, такая амерыканская коаліцыя. І калі можна так сказаць, то што там робіць голуб міру Александр Лукашенко, які гэтак кампліментарна рассыпаўся перад Трампам, а тут вось пайшоў зусім у іншы бок. Давайте пачнем з таго, што дэ-факта зараз свет спрабуе падзяліцца на два полюсы. Двухполярны свет, дэ-факта. Злучаныя Штаты Амерыкі выкарыстоўваюць старыя механізмы, гэта Еўрапейскі Союз, НАТО і рэгіянальныя кааліцыі, якія паспелі ствараць, але пры гэтым адміністрацыя Трампа дзейнічае, ну, хутчэй механізмам бізуна. У гэтым фармаце, калі выбудоўваецца пірамідальная палітычная сістэма, што Америка First, ну, такі фармат, мягка кажучы, не задавальняе шмат якія дзяржавы, які прэтэндуюць на роль рэгіянальнага лідара або рэгіянальнай супердзяржавы. І тут пытанне не толькі Індыі, тут пытанне, у першую чаргу, Турэйчыны, тут пытанне Егіпту, тут пытанне Малайзіі, якая, в прынцыпе, традыцыйна ўспрымаецца як партнер Злучаных Штатаў Амерыкі. Таму так, гэта... Але гэта не столькі антыамерыканская, гэта ў фармаце якраз такі біполярнага свету, спроба акрэсліць контуры другога полюса. І вельмі важна тут якраз такі, што патэнцыйна нейтральныя дзяржавы, Злучаныя Штаты Амерыкі, за сваю палітыкі яны губляюць. Калі гаварыць пра Індыю, ну, для Індыі тут выбар, што называецца, адносна невялікі. Альбо ціск з боку Белага дому, альбо магчымасці дамаўляцца з Кітаем. Пры тым, што Індыя ўсё адно застаецца ўкрай важным партнерам і для ЗША, і для Еўрапейскага Саюза, бо, напрыклад, зараз паралельна, наколькі разумею, аналітычныя групы сканчваюць, калі яшчэ не скончылі праект дамовы пра вольны гандаль між Індыяй і Еўрапейскім Саюзам, і гэта, калі ён будзе падпісаны, гэта будзе самая вялікая дамова па, ну, скажем так, патэнцыйных аб'ёмах гандлю між краінай і аб'яднаннем краінаў. Наогул у гісторыі, і для Індыі ў такім выпадку дадатковае супрацоўніцтва з Кітаем гэта не ўяўляе пагроз, таму што ёсць супрацьвага з іншага боку. Але пару канфліктных краінаў там дастаткова багата, гэта і Арменія, Азербайджан, гэта Індыя, Пакістан, дарэчы. І вот праявілі гэту канфліктнасць, напрыклад, заявку Азербайджана на ўступленне ў Шанхайскую арганізацыю супрацоўніцтва паўнавартасную заблакавала менавіта Індыя з прычыны вельмі цеснай працы з Пакістанам. Гэта Турэччына і Іран, якія маюць свае пытанні, скажем так, у падзеле сферы ўплыву. Калі казаць пра Рэспубліку Беларусь, то яшчэ раз Шанхайская арганізацыя супрацоўніцтва і Беларусёй гэта кітайскі трек. Спадар Ігор, у сваёй публікацыі раз на Патрыоне вы казалі, у тым ліку яшчэ, я хацеў бы закрануць пытанне Расіі, што сёння Расія на гэтым саміце выглядае зусім не з такіх моцных пазіцыяў. Ці маглі б патлумачыць увогуле, якую ролю зараз Пуцін і Расія адыгрывае вось на гэтым саміце час? Ну, па-першае,
шанхайская организация супрацоўніцтва стваралася як клуб Россия плюс сябры. Зараз лічыць Россию, скажем так, ключевой краінай гэтага аб'яднання, ну, гэта было б вельмі вялікім кампліментам для Путина, мягко кажучи. Другое, у святле праблему з расійскай эканомікай, то для Путина было некалькі задач. Першае, гэта прадэманстраваць па магчымасці палітычную падтрымку пазіцыі России у вайне супраць Украіны, што, маўляў, ёсць нейкія аб'ектыўныя прычыны пачатку гэтай вайны, мусіць іншыя краіны пайсці на саступкі, на нейкія кампрамісы на карысць России, але ў фінальных дакументах гэтага не было. Так, пытанне было спрэчным, і прынамсі з фінальнай дэкларацыі проста пункт пра Украіну, наколькі разумею, выкінулі. Але пры гэтым пакінулі пункты пра тэрытарыяльную цэласнасць, пра павагу да статуту Арганізацыі Аб'яднаных Нацый і гэтак далей. А другое пытанне – гэта пытанне гандлю. Таму што Россия потрапляе все под больший уплыў, расійская эканоміка потрапляе все под больший уплыў кітайскай, фактычна Кітай робіць тое, што Россия спрабавала зрабіць Беларусю. А менавіта стварыць з расійскай эканомікай фактычна філію кітайскай. Толькі ў России гэта месцамі атрымаецца, месцамі не, у Китая збольшага атрымліваецца. І тут вельмі цікавая сітуацыя, што пры зацягванні вайны і іншыя прычыны, гэта і спроба гандлявацца за рэсурсы, за паўночна-марскія шляхі, Кітай уключыў эканамічны фактор. Не з пункту гледжання санкцый, не. Просто спасылаючись на знешнія абставіны, зменшылі аб'ёмы імпарту з Расійскай Федэрацыі і экспарту Расійскую Федэрацыю. Калі браць паўгадавыя аб'ёмы, то падзенне на 8% для России. Гэта адчувальна, тым болей, што гандаль з Кітаем прафіцытны для России, он прыносіў России грошы. Наступнае пытанне – гэта гандаль углевадародамі, гэта ў першую чаргу нафта і газ. І тут Россия вельмі моцна абмежавана у выбары краіны, назовем так, апошніх пакупнікоў. Але Кітай, ён і перад самым самітам ужо падаў сігнал, што он згодзін больш купляць па сіле Сібірі-1 газаправод, які ёсць, але з істотным дысконтам, з істотнай знічкай. Але не гатовы ўкладацца ў сілу Сібірі-2. Датычна нафты, тут таксама, наколькі разумею, Путін амаль нічога не атрымаў, хаця у расійскай дэлегацыі быў і Сечын сярод іншых кіраўнікаў Роснафты. Таму станам на сёння Путін прыехаў як прадстаўнік краіны, якая просіць, прычым просіць саступак і некага разумення ці кроку насустрач як ад Китая, так і ад Індіі і шэрагу краінаў, але станам на зараз пакуль ён гэтых саступак не атрымаў. Ці атрымае ў будучым, паглядзім, таму што ягоны візіт яшчэ не скончыўся. Спадару Ігору, можа напрыканцы яшчэ караценька вернемся да Беларусі. Вось гэтая абяцанка Кітая, што зараз будзе 100 цудоўных праектаў, параздаём тут краінам, которые вось з намі. Мы ведаем з статыстыкі афіцыйнай нават, што, напрыклад, калій, які Беларусь апошнімі гадамі нарошчвала, спрабавала нарошчваць у Кітай, ён, наадварот, там зафіксаванае падзенне цяпер. Акрамя калію тады, чым яшчэ Беларусь можа вось так спадабацца Кітаю, каб атрымаць нейкі там цудоўны праект ад іх вот этой грошы? Ну, давайте так. По калійнай галіне была ситуация 23 года. Это был штучный подъем. Калі Китай штучно, я еще раз подкреслю, штучно, потому что на китайском рынку Беларусь и Россия были представлены прикладно поровну. Але ў 23 годзе Китайская Народная Республика штучно снизила объемы покупки у Российской Федерации у 2,5 разы и штучно ж павялічыла аб'ёмы пакупкі з Беларусі ў 3 разы. Пры гэтым упершыню за апошнія 15 год кошт пакупкі беларускага калія на 12% перавышаў кошт пакупкі калія ад Уралхіма. Гэта адказ, дарэчы, на, калі памятаеце, ў 2020 годзе быў такі шум сярод дэмакратычных СМІ, што Беларусь дэмпінгуе. Дэмпінгуе якраз такі Уралхім, дарэчы. І у тым выпадку дэмпінгаваў. І атрымалась ситуация, что 23 годом Китай выратаваў беларускую калійную галіну і ад банкрутства это падглынання Российской Федерации. І зараз атрымліваецца ситуация наступная, что
на доля Беларусі России у агульных пастаўках калійных угнаенняў у Кітай яна расце, сумарная доля, я маю на ўвазе у адсотках, але у 25 годзе, на пачатку 25 года была такая сітуацыя, калі памятаеце, што і Лукашенко не паліцеў у Пекін і так далей, да, Кітай праводзіць выхаваўчую работу, у тым ліку граючись з рынкамі. І беларускі экспарт ён істотна упаў. Ён пачаў падымацца толькі з чэрвеня гэтага года. Тут праблема ў тым, што пры такіх кантрактах ёсць часовы лаг, таму што так, ты вырашыў не купляць, але ж пастаўкі нейкі з пэўнай колькасць тавара, яна ўжо ў дарозе, яна ідзе. І, адпаведна, калі ты вырашыў купляць, таксама першы тавар, які зафіксуецца кітайскай мытняй, ён з'явіцца праз 2-3 месяцы. Таму у дадзеным выпадку ставіць кропку пакуль што рана, ёсць невялікі рост, але не рост па коштах. Ну, але вымушаныя... Важна... На жаль, вымушаны час паціскае ставіць кропку ў нашай размове, але, спадзяёмся, не апошні раз. Дзякуй вялікі вам за сённяшнюю размову. Мы, спадарству, хочам нагадаць, Ігор Тышкевіч, палітычны аналітык, быў з намі на відэасувязі.